шмат хто з нас бачыць сны. А што ў сваіх снах бачаць тыя беларусы і беларускі, што зазналі пераслед? Гэтаму і прысвечаны наш выпуск падкаста. Гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе» і з вамі Кацярына. Слухаем першую гісторыю. Алег Мацкевіч прайшоў праз два вопшыкі ў сваёй кватэры. Кожны суправаджаўся затрыманнем і допытам. Аднойчы да яго прыйшлі на працу і забралі на 15 сутак. Пасля іх ён выйшаў і неўзабаве даведаўся, што прызнаны датычным да экстрэмісцкага фармавання. Алег таму хутка пакінуў Беларусь. А что ему снится теперь? Вот было пару таких периодов, когда меня переследовал один и тот же сон после моего съезда с Беларуси. И этот сон, вот, это то, что я не бы вертаюсь в Беларусь, и меня начинают переследовать уже в Беларуси дома некие люди. Ну, я разумею, что это некие там силовики, менты там, гэбісты. Ось, і я уцікаю, хаваюся недзе. І пры гэтым увесь час думаю, навошта я дурны вяртаўся. Я ж, в прынцыпе, ведаў, што ну, тут небяспечна. Ось, і гэты сон, ну, от, рэальна так вот, ну, я не памятаю, я не лічыў, канешне, але разы два такое было, што ось ён так з ночы ў ноч як бы снился мне, ну, на протягу там нескольких дзён. Ось, потом это все спынялось, а потом знову повторялось. Ось. Ну, это, конечно, такое, я не ведаю, это переживание такое, то, что, в принципе, ну, як бы, заезжаючи з Беларуси, я отчувал ось эту небезпеку. Мабуть, это переживание внутреннее не засталися, и на весь час в этот сон переутвораются, як бы, и, ну, на нов переживается внутри. Это на узровне бессенсовного, так помоете. А вам уже не снится это, ці ще часом? Ну, вот зараз, дякую Богу, нема зараз. Ну, а пошнее там, не ведаю там. Ну, перше, прошло не так шмат часу, як я тут опынулся, як бы это вот скольки? Амаль 3 месяцы. А пошнее там, некалькі тыдняў, дякую Богу, по-моему, я его не бачу, это сон. Ну, ці не памятаю, ну, принамсі, раніцы починаюся со свежей головы, як бы без отчування от такого некого пережитого страху знову. Таціяна Мастыка таксама была на сутках, але ў СІЗА КДБ. Нечакана яе затрымалі, а праз 10 сутак вызвалілі. Але КДБшнікі ніяк не хацелі адчапіцца ад Таціяны і яе мужа, хацелі схіліць іх да супрацоўніцтва, таму Таціяна прыняла рашэнне з мужам пакінуць Беларусь. Але гэта рашэнне далося цяжка, і доўга дзяўчына не з'язджала. Але нарэшце выехала, дзякуючы, мабыць, свайму сну. Быў такі сон яшчэ ў Беларусі. Справа ў тым, што мы з мужам доўга вагаліся наконт ад'езда. З аднаго боку было відавочна, што з'язджаць трэба і што не будзе нам жыцця. А з другога боку, у мяне маці ёсць складаныя дыягназы, як бы я здзяйсняла дагляд і арганізаваць дагляд дыстанцыйна. Гэта, ну, вялікая праблема насамрэч. І таму хацелася, канешне ж, там, ну, лішні дзень, лішні тыдзень, лішні месяц, калі ёсць такая магчымасць, то пабыць з мамай. І мяне так трохі гэта ўжо разрывала, бо я разумею, што трэба ехаць, і чым хутчэй мы паедзем, тым спакайней там будзе мне мужам, мы зможам, ну, нешта рабіць, бо мы ўжо самі так пачалі трохі гібець. А з другога боку, ну, як жа я вот зараз пакіну маму. І ў нейкі момант мне прысніўся пакойны дзядуля. Ну, той кватэры, дзе мы жылі, што вось ён сядзіць побач са мною. І я ўсё не разумею, што дзядуля пакойны. І ёсць такія прымхі беларускія, да, што калі сняцца нябожчыкі, што яны сняцца альбо там да дажджу, умоўна кажучы, альбо часам там могуць паклікаць з сабою, і тады ты хутка памрэш. І нешта я ў сне гэта згадаўшы, так вырашыла ісці ў наступ, кажу дзядулі прывітанне, ён мне прывітанне, я кажу, а ты, кажу, прыйшоў мяне з сабой паклікаць? Ён сядзіць, усміхаецца, кажа, не. Я кажу, так а навошта ты тады зараз сюды да мяне прыйшоў? Кажа, ну, я падумаў, што можа табе дапамога патрэбна, вось, чамаданы сабраць. І ў гэты момант я, конечно, прачнулася, зразумела, што гэты сон быў даволі знакавым для мяне, і што, відаць, час ўжо ад'езду надышоў, таму што калі ў табе пакойны дзядуля ў сне з'яўляецца з выспяткам сабраць чамаданы,
Ну, то, як той казав, хочеш знак, ну, так ось уже знак, куди я ще більш знаковий, чим такий сон. Ну, і, звісно, незабаві ми зможемо вже поїхати до Вільні. А вже у Вільні, куди переїхала Тетяна, яна побачила ось такий сон. Він хоча й був не про затримання, а про, може бути, мою таку персональну травму організації щоденності. Мені снілося, що ми знаходимося з мужем у нейкім домі. Поводлі сна, це ніби нейкий наш дом, хоча місце було мені не вельми знайоме. Там наші родні, сябри, і ось ніби ми зараз довідалися, що нас шукають, і нам треба чекати за межу. Але я не боялася, що ось нас там прийдуть, зараз арештують, там, що будуть збивати, чи нещо буде тяжко усіза. Але у мене така була перша думка, що речі. Это ж треба паковать речи, это ж треба придумать, что взять с собой два заплечники, треба придумать, что покинуть, где покинуть остатние некие речи, кому отдать ключи, каб после, ну, могли наши речи прибрать и могли заселиться иншие люди. И это был такой жах на самом деле, я прочнулась, вот, как кажется, в поте, там, такий кульмінаційний момент, не те, що арештується, а те, що треба пакувати речі. Це був одиночний сон, чи він повторався? Ні, це був одиночний, повторалося це хоча й у житті, тому що ми з мужем, правда, довго думали на кінт від'їзду, ми рихтувалися, але на цей час ми розпочали ремонт, ми розуміли, що ми з'їжджаємо. Це вже був 22-й рік. Тому ми вже, звісно, розуміли, що ми з'їжджаємо не на півгоди, і ми рихтувалися передати нашу квартиру іншим жихарам. І це справді була ніяка така велика транспортировка усіх можливих речей, щось там сімейні фотоальбоми до батьків, да, ніякі речі роздати доброчинній організації, там пледи, одіння, нічого покинути новим жихарам, все це відсортувати, вирушити, куди, що. Я ще ремісник була, у мене шмат різних бісера ніякого, формочок для миловарення, там матеріалу, ткані. Ну, це так само треба було, не хотілося просто викидати, хотілося покинути нікому, каб їм придалося. І ось ми там кілька місяців займалися фактично, ну, розбором усього нажитого за життя. Після ми переїхали у Вільню, так само не одразу зняли ту квартиру, де можна жити постійно. І це був один переїзд, ми вже там до двох заплечників додалися ніякі там рондалі, відельці, кубки. Після ми гету все перевозили, після ми знову міняли місце жихарства, знову перевозили речі, вже книг додалося. І по щирості таке, я такий хатній чоловік, ось мені було утульно в нашій квартирі, там всі свої речі, все на своїх місцях. Ти відаєш, що є, чого нема, а зараз це таке трошки кочевое життя, і весь час ти переїжджаєш, ти мусиш розпаковувати, запаковувати, відфільтровувати, що ти візьмеш з собою далі, що не візьмеш. Ну, це, як по мені, шмат лишніх цілорухів. Наступна історія Дар'ї Каролі. Яна зазнала кримінальний переслід. Дівчину затримали по народним 342 артикулям. Яна провела у СІЗА номер 1 на Володарці 4 місяці. Потім її присудили хатню хімію і визволили у залі суда. Тіснілося їй щось під час зневолення. У зневоленні мені рідко нечто снілося, ось менавіта зв'язане з затриманням, з самою турмою. Я просто вельми дренно спала. І я прочиналася кожні 2 години, я вельми дренно сплю со светом, я не могу спати со светом, а гэта зразумела ўсе за ўсёды ўключанае святло, і магчыма з-за гэтага я так дренно спала, але вось чтобы мне нешта снілася, я не могу такога ўзгадаць. Апошнія толькі магчыма тыдні перад судом я вельми хвалювалася, і мне магло нешта прысніцца, типу што вось я уявляла себе, наприклад, что мне присуждають колонію чи нечто такое. Так, такое могло присниться. Але ось гэта на гэтай стресовій хвалі, менавіта, мені здається, уже навіть суди у нас шли, коли мне гэта приснилося. А так, ні, просто дрэнний стан такий, дрэнний сон, вельми неякісний. Завсёды такое было состояние, что хотелось спать. А вот после того, как я вышла, так, мне снились сны, мне почались они сниться, особенно, когда я переехала уже у Польшу, и, магчыма, моя нервная система такая, типа, все добро, я могу трошки расслабиться, и начала выдавать эти все сценары, которые были у меня в голове. Мне снилось затримание, мне снилось, что я снова у СИЗА. Мне опошнее, что приснилось, это было 10...
месяца полторы-два тому, як я зноў збіраюся на акрэсціна, і мне заўсёды сніцца, што я ў краме збіраюся на гэтае акрэсціна. Чамусьці я вельмі добра запомніла гісторыю жанчыны, што перад акрэсціна яна заехала ў краму. І магчыма, мне гэта так запала, што мне гэта снілася, ну, разы чатыры дакладна, можа быць нават болей. І мне заўсёды сніцца, што тыпу я стаю ў аддзеле з гігіенай і выбіраю мыла, пасту. Прычым, што ў гэты момант я думаю аб тым, што там яшчэ ёсць жанчыны, і мне трэба ім нешта ўзяць. Я такая думаю, так, трэба ўзяць нейкія пракладкі, трэба ўзяць дезодорант, але піць два, таму што ўсі вельмі сумуюць, і ад гэтага паха трэба ўзяць мыла. І вось я пра гэта думаю, стаю, выбіраю, і вось мне заўсёды сніцца гэтая карцінка, быццам бы я стаю ў нейкім тыпу, ў нейкай краме па тыпу гіпа, нешта такое. Дар'я не адбывала сваю хатнюю хімію, бо збегла з Беларусі адразу ж на наступны дзень пасля свайго прысуду. Раней мне яшчэ вельмі часта снілася, што я збегаю з Беларусі. Дзесьці гэта скончылася, магчыма, месяцы 4 таму. Мне здаецца, апошні раз мне нешта такое снілася якраз восенню, можа быць, у пачатку кастрычніка, што я перасекаю мяжу, і гэта заўсёды нейкія новыя сцэнары, тыпу, што я еду ў нейкім маленечкім бусіку па лесе. Ці, напрыклад, што я стаю на пагранічным пункце і збіраюся распавядаць, што я украінка, у каторай няма пашпарту, і мне трэба выехаць, яны абавязаны мяне выпусціць. І быццам бы я перакладаю перакладчыку на украінскую мову і вучу нешта на украінскай мове. Такое таксама снілася, што я адна, не ведаю, стаю ў нейкім полі і збіраюсь кудысьці ісці. Вось такія тыпу сны, мне здаецца, вось гэта таксама вельмі часта такой сцэнарій, ён заўсёды розны, яны ніколі не паўтараюцца, і мне не снілася тое, як я перасекала мяжу, але мне заўсёды сніцца вось нейкія новыя сцэнары, быццам бы вось мне зноў трэба выехаць ці нешта такое. Гэта таксама такія тыпу моманты, не ведаю, не вельмі прыемныя. Вольга Дубовік прайшла праз шмат месцаў. Яна была затрымана па крымінальнай справе за размаляваныя цюкі пад Дзяржынскам. Трапіла спачатку ў Дзяржынскі ІЧУ, потым падчас вядзення крымінальнай справы ўтрымлівалася ў Жодзінскім СІЗА. На час судоў яе перавезлі ў Стаўбцоўскі ІЧУ, а потым Вольга пабывала і ў калоніі два тыдні. Якое з месцаў, адгадайце, Вользе сніцца пасля года ў зняволенні? Один раз мне снилось Жодзіна, еще когда я была в Минску, то бишь, то боку вышла, недзе раз месяца три после выхода из тюрьмы. Приснилось, что я не вернулась в ту же камеру. Правда, вот кольки я не пыталась заразуметь, якой нагоды, якой холеры я туды трапила, не могла никак заразуметь. То бишь, у сне я пыталась вспомнить, чего, какие обставины были, вот как... Не могла у сне такого информации отрывать. Вот. Ну, стены те ж, девчонки те ж, типа, привет-привет, как там, да, как там справа на воле, там, то и все. Ну, в общем, вернулась как себе в хату. Как это сон был копия реальности? Ну, амаль. Копия реальности, ну, и там нейко опынулась и незразумелым чином. Прочинание, якое было от этого сна? Все звичайно, как бы ничего такого. Ну, приснилось и приснилось. Ну, правда, ну, как. У меня, звичайно, такие сны, как вживую отремливаются. Вот. И другий раз, и снова-таки уже в Вильне здесь. Так само, праз несколько месяцев я сюда переехала. То же самое. Снова я опинаюсь у Жодзіна. Снова ты из девчонки. Знову знайомые какого-то, они сидят у Жодзіна, я тоже не зрозуміла, як они там знову потрапили у Жодзіна, хотя я, ну, по часу все, я зрозуміла, что это уже как бы сильно после того, как мы, тобо по часу было не соправданный час, але знову таки не могла зрозуметь, каким я чином там трапила у этой Жодзіна. Тобо здивление такое некое, ну, типа, о блин, не вляпалась. Каким чином, не зрозуміло. Ну, ладно, значит, дальше будем как по накатанной уже відомо, что як робить, как бы, ну, то бишь, не то, чтобы так, как некий стресс, чи нечто такое. Ну, блин, ну, трапило и трапило. Ну, так, да. И потом, коли прочнулась, я тоже пыталась его вспомнить, каким я чином там опинулась. Не было такой информации.
А падзельніца Вольгі Дубовік Алена Дзядзюля. Яна таксама правяла год за кратамі. А яшчэ ў я дабралі 17-гадовую дачку за абвінавачванне ў пакрымінальнай справе. Што ж сніцца Алене? Я уже там в тюрьме уже снила сны, как я оттуда сбегаю, как я бегаю по коридорам, как я сбегаю. И потом, когда уже освободилась, первое время несколько раз, вот, ну, не очень часто мне снятся, несколько раз снились сны, что опять, что я в этой тюрьме, и я пытаюсь сбежать. В основном я снила эти подвальные коридоры, которые, и вот эти отстойники, в которых держат, когда перед какими-то выездами или приездами, там они более страшные такие, и вот я типа с них вот убегаю, пытаюсь вырваться куда-то. То есть вот такие вот сны снились, а буквально на той неделе мне приснился сон наоборот, что у меня дочка там. И я, наоборот, снаружи ломаю вот это все, бегу по этим коридорам, чтобы ее освободить оттуда с этих вот коридоров, с этого ужаса. Там вода в основном снится на полу. На самом деле, когда мы ходили по Жодино, там эти были лужи, если снег тает, или дожди идут, то есть были лужи. То есть вот именно вот эта вода, эти лужи, эта сырость, эта темнота вот снилась, и я освобождала дочку. З Аленай мы спачатку сустрэліся недзе за тыдзень да запісу гэтага інтэрв'ю. Яна на той момант была не гатова да інтэрв'ю, і вось чаму. І от мы ещё с вами тогда вот встретились, у меня было такое состояние какой-то тревоги, и в конечном итоге оказалось, что на самом деле это сон был вещи, потому что у меня у зяти сейчас произошёл инсульт. Вот. Поэтому такой вот сон вещи, тюремные коридоры и... Вот. А нагадайте, как давно вы в Вильню переехали? Ну, в Вильню я приехала уже полтора года назад. Угу. Ну вот, уже давно не снилось, и вот на прошлой неделе вот приснилось, что я дочку освобождаю. Вольга Дубовік і Алена Дзядзюля былыя палітзняволеныя, а наступны наш герой Максім Сілюк таксама. Ён быў асуджаны на 2,5 гады калоніі. Свой тэрмін ён адбываў у шклоўскай калоніі, а ў пачатку лютага 2023 года вызваліўся і потым пераехаў у Польшу. Я запытала ў Максіма пра яго сны. Мне рэдка сніцца. Но почему-то снится именно здесь, вот когда я переехал. И редко, но страшно. Ну, я не знаю, как это описать. То есть меня уже в Польше там сажают. Ну, то есть вот так вот. Ну, не то, что я об этом не думаю. То есть это было и было, и все как бы. Но сажают здесь. Если вначале я там относился так вот, мне там снится, что меня посадили, думаю, блин, капец, ну как так, Максим, ну, не мог убежать там, ну, типа так вот. То есть сейчас вот это такое, и прям, ну, это такое очень явное, что это такое вот прям настоящее-настоящее, и просыпаешься такой, ну, сильно разбитый. Ну, я даже не знаю, как это объяснить. Ну, типа, я не трус, я там много чего не боюсь уже из того, что могу бояться, да. Ну, вот я имею в виду и морально вроде крепче стал, намного крепче стал, увереннее в себе на порядок. Вот. А сон из клея выбивает там на полдня, ну, вот смело просто. Редко, но выбивает, да. И то есть я не знаю, как это работает и что это такое. Ну, вот поэтому... Ну, бывает иногда. Ну, не знаю, больше такого ничего. Ну, снятся хорошие сны. Ну, то есть от хороших снов у меня хорошее настроение. Ну, на самом деле, я думаю, что я очень сильно себя загружаю работой, стараюсь загружать. Поэтому, я думаю, что поэтому снов нету. Вот. Ну, типа, когда сильно уставший, там, не до сна. Ну, в смысле, не до сновидений. Вот. Может быть, поэтому они реже снятся. А Леонид Судаленко быў асуджаны за праваабарончую дзейнасць да 3 гадоў калоніі. Ён цалкам адбыў свой тэрмін, і вось што ён кажа пра свае сны. Мне, як былому палітвязню, вельмі часта сніцца турма, тыя падзеі, якія са мной адбываліся там. Вось я ўжо на волі больш чым паўгады, але гэта не праходзіць, і некалькі дзён таму назад я прачнуўся з думкой аб тым, во, бываеш, я зноў папаў у турму.
вось менавіта падрабязнасці розныя, там вось знаёмыя, з якімі я там пазнаёміўся сняцца, ды усялякае такое. Я не ведаю, чаму гэта адбываецца, чаму так не адпускае мяне турма, не ведаю. Напэўна, таму што гэта вельмі глыбока ва мне сядзіць, праз гэта я прайшоў, вымушаны быў прайсці. Можа, па гэтым, можа, не, я не ведаю, колькі яшчэ мне спатрэбіцца часу, каб я перастаў бачыць турму ва сне. Што значыць гэтыя сны? Як да іх ставіцца? Адказвае псіхалагіня. Слухаем яе. Так, з аднаго боку, гэтыя сны даволі цікавыя, а з іншага не магу сказаць, што сюжэты гэтыя мяне здзівілі, таму што вельмі часта нам сніцца тое, што нас пужае, нашы страхі. З іншага боку, часта сняцца тое, што мы жадаем. І ў гэтым сэнсе, калі сніцца, што мы вяртаемся ў Беларусь і ў той жа час адчуваем, што навошта я сюды вярнуўся, калі там мяне могуць тут схапіць, то гэта такі мікс з жадання атрымаць тое, па чым сумуеш, што хацеў бы, як бы, што хацеў бы атрымаць, так? А з іншага боку, гэта і страх. І такі вось канфлікт, ён праігрываецца, я думаю, вельмі, вельмі шмат у каго. Сам па сабе ён не з'яўляецца паталогіяй, але я ўсё ж такі падзяліла бы сны на два тыпу па прынцыпу, што некаторыя з'яўляюцца як бы прызнакам, сімптомам посттраўматычнага розладу і такой непрадуктыўнай спробы перапрацаваць інфармацыю, перапрацаваць траўму. Вось, а іншыя ўсё ж такі носяць такі больш тэрапеўтычны характар. Ну, як мінімум, яны не сведчаць пра тое, што ёсць праблемы з перапрацоўкай траўматычнага досведу. Для гэтага патрэбна, мабыць, зрабіць такую зноску, што пераслед па палітычных прычынах – гэта заўсёды траўматычны досвед. Нават калі нам так не здаецца, таму што як бы нас там мякка затрымлівалі, і мы там як бы нядоўга сядзелі, але ўсё ж такі гэта траўматычны досвед, бо гэта абмежаванне свабоды, бо гэта зусім не тое, дзе мы хацелі б апынуцца, і не той досвед, які мы хацелі б атрымаць. Вось, таму наш мозг неяк спрабуе яго перапрацаваць, прыняць тое, што адбылося, і тут можа быць некалькі хітрыкаў, так? Але вернемся да вось гэтага пытання, што з'яўляецца такім нездаровым прыкладам сноў, а што з'яўляецца больш здаровым, тэрапеўтычным. Я бы сказала, што гэта даволі проста раздзяліць і распазнаць. Перш за ўсё, калі пасля такіх сноў, калі мы бачылі некі зноў пераслед, перажывалі некі досвід рэпрэсіі, які ў нас быў, альбо падобны, альбо пагрозу гэтага досвіду, так? Калі пасля такіх сноў мы адчуваем сябе разбітымі і нема пачуцця, што мы неяк узнавілі свае сілы, гэта азначае, што гэта можа быць сімптомам посттраўматычнага розладу. І трэба глядзець тады на іншыя сімптомы, ці ёсць яны. Вось, можна пачытаць літаратуру, прайці нейкія тэсты па посттраўматычнаму розладу, але сны, якія паўтараюцца і пасля якіх адчуваецца такое выснажанне, стома, немагчымасць аднавіць сілы, гэта адзін з сімптомаў, які характарызуе посттраўматычны стрэсавы розлад. Вось, што тычыцца сноў, пасля якіх мы адчуваем сябе добра, то я думаю, што нават калі яны паўтараюцца, то тут менш шансаў, што яны як бы адносяцца да посттраўматычнага розладу. Але ўсё ж такі, калі сны паўтараюцца, і яны нас непакояць, то варта сэнсу звярнуць на іх увагу, магчыма, звярнуцца да псіхолага ці псіхатэрапеўта хаця б за разавай кансультацыі. Што тычыцца канкрэтных прыкладаў, якія тут былі. Напрыклад, Таціяны такі быў цікавы сюжэт пра тое, як дзядулі падказваў збіраць чамаданы. Вельмі часта ў псіхалогіі, такой псіхалогіі сімвалу, аналітычнай псіхалогіі, падаецца, што фігура старца, як бы мудраца, дзядулі, прадзядулі у снах, яна звычайна асацыюецца з мудрасцю і з нейкай нашай унутранай глыбіннай часткай, якая лепш ведае, што зараз рабіць. Так, такі архетып мудраца, старца. І вельмі класічны такі аналітычны сюжэт прыйшоў да Таціяны, яе на дзядуля. Так.
Што тычыцца і іншых сюжэтаў, то, канешне, вельмі натуральна, што мозг неяк намагаецца знайсці выйсце з праблемнай і канфліктнай сітуацыі. З аднаго боку, мы хочам апынуцца ў Беларусі, з іншага боку, не гледзячы на гэта моцнае жаданне, мы баімся там апынуцца. І вось гэты канфлікт мозг спрабуе знайсці выйсце у снах. Ён можа паўтарацца зноў-такі той, што ён паўтараецца, але не прыносіць непрыемных эмоцый. Гэта ок, калі ж прыносіць непрыемныя эмоцыі і цяжка неяк сябе адчуваеш пасля такіх сноў, то гэта ўжо не вельмі добра. Таксама ёсць такія сны, як бы страшылкі, пра тое, што, напрыклад, могуць пасадзіць, могуць арыштаваць нават за межамі Беларусі, што як бы знойдуць, дастануць і тут, ці там палякі, літоўцы нешта зробяць, так? Гэта таксама прызнак таго, што працягваецца рэтраўматызацыя, то бок па нейкіх прычынах досвед рэпрэсій ён не перапрацаваўся, не змог апынуцца ў такім архіве памяці. Ён працягвае як бы варыцца ў аператыўнай памяці, варыцца ў галаве і не можа быць перапрацаваны. То бок мозгу прасцей прыдумаць нейкі новы сюжэт, чаму гэты страх апраўданы, чаму патрэбны далей баяцца нават тут у бяспецы, чым як бы праехаць гэта. А яшчэ часты сюжэт гэта побыт ці сакамернікі, якія сняцца, побыт турэмны, калідоры, вось. Так, я бы сказала, што, канешне, зноў ж такі, гэта пра перапрацоўку гэтай інфармацыі і пра эмацыянальную насычанасць гэтага досведа. Так, часта людзі ў турме могуць не адчуваць нейкіх моцных эмоцый, проста намагацца перажыць гэты перыяд, неяк дажыць да свайго высвабаджэння, але ўсё ж такі, так ці інакш, наша псіхіка ўспрымае гэты досвід як некае пакаранне, несправядлівае, магчыма пагрозу здароўю ці нават жыццю. Таму з цягам часу, нават калі ўжо чалавек сам у бяспецы, гэтая ідэя траўматычнасці досведу, якая спачатку магла быць адкінутая, так, што я справіўся, ўсё ок, як бы не сидзеў ні беларус і гэтак далей, гэта вось спроба нармалізаваць гвалт, яна потым правальваецца, таму што ўсё ж такі, ну, здаровая псіхіка, яна імгнецца да таго, каб зрабіць гвалт, ну, нелегітымным, непатрэбным, нездаровым. Так, і потым вось гэтая спроба перарэфлексіраваць, пераглядзець гэты досвед, яна выяўляецца ў снах. Ну, і далей ўжо залежыць ад таго, наколькі паспяхова гэта перапрацоўка, так, можа прысніцца серыя сноў, і потым чалавек неяк прыме новую рэальнасць і свае некія новыя рашэнні ў ёй, і ўсё добра. Вось. А можа быць, што яны паўтараюцца раз за разам, і кожны раз насычаныя такімі негатыўнымі эмоцыямі, прабуджэнне такое непрыемнае, чалавек стомлены пасля такіх сноў. Гэта, як я ўжо казала, прызнак посттравматычнага розладу, які патрабуе псіхатэрапіі. Так, і таксама адзін з сюжэтаў, пра які вы распавядалі, было пра тое, што жанчына вяртаецца ў ічу і пастаянна круціцца вакол думкі, якім жа чынам я тут апынулася, як мяне ўгараздзіла, як бы што я зноў зрабіла, за што мяне зноў узялі. Яна фіксуецца на гэтым пытанні, а ўсё астатняе як бы нармальна. Так, размова з сукамерніцамі нармальна, знаёмства з побытам, ўсё знаёма, ўсё нармальна. Такая пазітыўная вера ў тое, што я першы раз справілася, ў гэты раз справлюся. І вось толькі адна гэтая думка, што за што ж мяне на гэты раз узялі, так? Я думаю, што гэта як бы такі эфект змяшчэння акцэнту, так? Калі нам вельмі страшна пражыць уласную такую уразлівасць, уласную слабасць, бездапаможнасць, што вось будзе які момент, мяне могуць зноў арыштаваць, там мяне маглі арыштаваць на большы тэрмін, ці ўсё магло быць намнога горш. Каб не сутыкацца з эмоцыямі страху, каб не сутыкацца з эмоцыяй, ну, такога гора пра тое, што у мяне адабралі кавалак майго жыцця,
каб не сутыкацца з гэтай горачу сумам, а чалавек фіксуецца на такіх рацыянальных пытаннях. Ну вось прычына, на за што ж мяне ўзялі? Што ж яны там мяне ў тэлефоне знайшлі? Дзе я тут пракалолася? Так? А гэта як бы прасцей, замест таго, каб перажываць гэтыя негатыўныя эмоцыі, прасцей зафіксавацца на такіх вось як бы вырашальных пытаннях, на якія як бы можна знайсці адказы. Хаця насамрэч амаль заўсёды немагчыма там зразумець гэтую логіку сілавікоў. І немагчыма, і не мае сэнсу часта. Так, мы гэты сэнс шукаем, таму што ўсё астатняе ў зняволенні, яно бессэнсоўна. Так, стражданне становіцца бессэнсоўным. Таму моя такая, мабыць, маё падсумаванне, так, што калі сны вызываюць турботу, калі пасля іх ёсць разбітасць, негатыўны такі непрыемны вельмі асадак, то, мабыць, гэта ну некі сігнал да таго, што патрэбна рэфлексія, перапрацоўка досведу зняволення, досведу пераследу. Вось. І, канешне, можна спрабаваць звернуцца да спецыялістаў-псіхолагаў, якія могуць даць некія рэкамендацыі, дапамагчы, як бы перапісаць гэты досвід у ўласную такую біяграфію, пакінуць былое, скажам так, за плячыма, так, не застраваць на тым, што здарылася. Вось і ўсё, на гэтым наш выпуск падкаста сканчаецца. Спадзяюся, гэты выпуск быў для вас цікавым. А калі так, то падтрымайце праваабарончы цэнтр «Вясна» на Патрэон і падзяліцеся гэтым выпускам са сваімі сябрамі. Але будзьце ўважлівымі, калі вы ў Беларусі, бо наш цудоўны падкаст прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем. На гэтым я з вамі развітваюся. З вамі была Кацярына, і я жадаю вам прыемных сноў. Где ты был, где древо и зеленый луг, где солнце обдымает золото.